Ідея X на Еврорадио. В эфире программа «Идея X», у студии Максим Горунов, Змитер Лукашук, и мы протягиваем пошуки белорусской национальной идеи. Наш сённяшні гость Александр Василевич. Александр мае вельмі шмат розных рэгалій, якія мы маглі б доўга пералічваць, але партнёр вельмі вядомага рэкламнага агентства беларуска. Пожадае, сам назове, што ён больш хоча, каб прагучала в эфіры, але гаворым пра нацыянальную ідэю, чаму менавіта Александр. Не толькі таму, што чалавек мае дачыненне да рэкламнай дзейнасці, але і таму, што я ведаю, што колькі гадоў таму, ці можа ўжо колькі дзесяткаў гадоў таму была такая працоўная група, якая спрабавала распрацаваць пэўную нацыянальную ідэю. Атрымалася? Не, потому что в этой працоўнай групе, на жаль, было зашмат людзей, они все были розныя, даволі цяжка было іх заставіць працаваць над аднім гэтым праектам. Ну, але тым не менш, гэта быў цікавы опыт, чаму не? Ну, а ўвогуле нейкі вынік ёсць? Тады выніка не было. Нават не наблизились до формулировки проекта. Нават не наблизились. No. А до разумения того, что яна патрэбна ўвогуле нацыянальная ідэя, дайшлі? Слухайте, гэта такое даволі складанае пытанне, да, потому что апошні час, ну, у сучасным свеце, да, ідэі нацыянальных дзяржаў, яны так трансфармуюцца патрохі, да, як вы бачыце, да? Ёсць же такое. І мне падаецца, гэта історыя з нацыянальнымі ідэямі, яна павінна трансфармавацца неяк. То есть, калі раней гэта ўсё было засунуто больш у нейкую мінуўшчыну, да, у стварэнні нейкіх мітаў, да, якія павінны былі існаваць, альбо на базе гэтых мітаў павінна было нешта адбывацца, то, як мне падаецца, цяпер больш важнае тое, каб гэта ўсё глядзела ў будучыню. Увесь сэнс сучаснага жыцця, што мы павінны глядзець на тое, што будзе праз некалькі год альбо дзесяткаў год. Гэта больш цікавае. А раней нацыянальныя ідэі, я так мяркую, вы ведаеце, за гэта больш, чым я, будаваліся ўсё ж такі на такіх нацыянальных мітах. Гістарычных, перш за ўсё. Зараз нам гэтага не трэба? Беларусі, я маю на увазе, можа іншым нацыям ужо і не трэба, у якіх і гэтая вот збудаваная на гістарычных мітах нацыянальная ідэя была, а нам? Гэта, магчыма, і трэба, але на мой погляд гэта не асноўнае. Будучыня, то, што будзе далей, якую супольнасць альбо краіну мы жадаем пабудаваць, да? Якую вось гэтую нацыю мы жадаем бачыць праз 10 альбо 50 год. Як яна павінна выглядаць, да? На якіх там агульных каштоўнасцях яна будзе існаваць, да? Як яна будзе выглядаць у сучасным свеце. Што мы павінны рабіць дзеля таго, каб мы ў гэтым сучасным свеце не знікне, не размыліся, да? І просто былі неактуальнымі. Разумееце? Ну, то есть... Таму што, ну, нацыянальнае пытанне, ну, альбо дзяржаўнае пытанне, да, падмуркі іх трохі хістаюцца ў апошні час, да, і трэба глядзець на то, ну, трэба глядзець на некалькі крокаў наперад, да, тады гэта будзе больш, як это сказаць, ну, тады гэта будзе больш мець права на жыццё. Я не говорю про тое, што нам трэба забыць усё гісторыю, там, ВКЛ, там, БНР і всё ішняе. Зразумела, што пра гэта трэба памятаць. Але тым не менш, тое, што турбуе большасць сучасных людзей, у тым ліку ў Беларусі, іх турбуе іх будучыня. Альбо то, што адбываецца зараз, а не то, што было калісьці раней. Паглядзіце, людзі змяніліся, да? Калі раней там можна было даволі лёгка, ну, як мы ведаем з гісторыі, да, адшукаць там тысячы альбо мільёны людзей, якія гінулі там за кайзера, там, не ведаю, там, цара, там, айчыну, яшчэ што-нибудь, да, за нейкія ідэі, да. Зараз іх усё менш і менш. Зараз меняются люди, да, меняется громадская супольнасць, меняется падыход да жыцця.
І трэба адшукваць нейкія такія рэчы, якія адпавядаюць гэтым людзям, якія могуць іх аб'яднаць. Ці вы не згодны? Я згоден. Вот то, что вы сейчас говорили, это просто вот... Правильно ли я вас понял? Давайте сейчас уточним. Давайте. Вот, предположим, вам удалось создать вот, белорусскую идею, ну, как бы видение этой страны лет через 50. Да, ну, вот такой вот небольшой компедию. Не знаю, какая-то рекламная, яркая, понятная, быстро читаемая книженция. И ее можно раздавать, можно ли ее раздавать вот белорусам, которые собираются отсюда выезжать, ну, на заработки или вообще по смене гражданства, и говорить им: посмотри, чего ты теряешь. Понимаешь, у нас будет обалденный проект, да, мы его реализуем, и вот лет через 50 ты там лет через 10, и твои внуки лет через 50 будут жить в очень замечательной стране. Да, и отсюда не нужно уезжать, потому что ты лишаешь себя права на вот замечательное будущее. Я правильно понимаю или нет? То есть, смотрите, если раньше говорили, не нужно менять свое гражданство, менять свою национальную идентичность, потому что люди, которые вот националисты, да, они говорили, что вот не нужно менять свое гражданство, потому что посмотри, какая у нас большая, мощная, красивая история была, как много было в ней подвигов, и ты к этому всему имеешь большое отношение, да, то есть они оборачивались назад. Вы же говорите, что не нужно смотреть назад, нужно говорить по-другому, нужно говорить о том, что если ты уехал из Беларуси, ты лишил себя права на участие в большом классном проекте, который вот взлетит. Ну, грубо говоря, здесь будет какой-то вот такой Беларусь, как там продукция Илона Маска. Мы найдем какого-нибудь менеджеров, которые вот запустят Беларусь, как Маск запустил Теслу. Вот примерно так. Не, хутчэй іншае. Хутчэй тое, што не тое, што вы з'едзеце адсюль, да, і не зможаце ў гэтым удзельнічаць, а хутчэй тое, што павінна быць нешта такое, да, з чым вы заўжды будзеце таясамліваць сабе, да, што вы будзеце гаварыць, што я, магчыма, жыву ў Нью-Йорку, альбо я жыву там у Варшаве, альбо нідзе, але тым не менш я беларус, і я ганаруся тым, што адбываецца. Магчыма, не ў дзяржаве, але магчыма ў краіне, да, ў гораду Менску ці яшчэ недзе. Тут, разумееце, тут ёсць яшчэ два пытання. Калі мы дыскутуем на конт нацыянальнай ідэі, да, то адразу мы павінны разумець, да, што ёсць дзяржаўная нейкая нацыянальная ідэя, якая, ну, такім уже дадаткова не выкарыстаным відзе. Лукашенко кажа, што нема, так і не намацалі. Ну, калі ён кажа, то, конечно, няма. А другая ідэя, другая гісторыя ў тым, што яна павінна існаваць для людзей, якія таясамліваюць сабе з гэтай нацыі, да, з беларусамі як такавымі. І тут не залежыць нават, можа, генетычнае паходжанне, гэта могуць быць і там рускія, абрэі, але тым не менее, яны ўсе гавораць пра тое, што мы беларусы, і мы хацім, каб было так, да. І пра першае, я так разумею, мы не размаўляем, потому што гэта не мае ніякага сэнсу, так? Мы размаўляем якраз такі пра тую нацыянальную ідэю, якія ўсе мы, калі мы лічым сябе беларусамі, павінны не выпрацаваць для сябе, да, і потым падзяляць яе, да, і неяк там выкарыстоўваць сваім там жыцці альбо атаясамліваць сябе з ёй. І тут, на мой погляд, тут не важна, дзе ты жывеш, у якім месцы. Все залежыць да таго, да каго ты сябе адносіш, да, і ці робіш ты свой узнёсак у гэта. А вот эта вот нацыянальная ідэя будучыні, про якую мы зараз гаворым, важна, на якой мове яна будзе сфармулявана? Клас, вы так мяне пытаецеся, будто я гэтую ідэю ўжо сфармуляваў, паклаў там на паперу. А мы зараз паспрабуем, а што? Для гэтага і сабраліся. Типа гоу-гоу-гоу, да? Ну, глядзіце, мова это... Слухайте, да мова у меня всегда довольно простое дачыненне, да? Я ў большасці ў свой час беларускай мовай не карыстаюся. Я читаю і магу неяк размаўляць херова, але ж неяк размаўляю. Большасці, таму што я працую ў рэкламнай агенцыі з кліентамі перш за ўсё, да, я карыстаюся расійскую мовай, да, потым ангельскую, потым беларускую, да. Але ёсць месцы, ёсць сябры, з якімі я карыстаюся там беларускай. Для мяне я заўжды прытрымліваўся такога погляду, да, што чалавек, які адукаваны, да, у яго ў галаве там все нормально, ну, я маю на ўвазе, што ён там добра соображае, да,
інтэлектуальны, калі жадаеце, да, ён павінен ведаць некалькі моў. Нават если ён, як я, не мае схільнасцяў да вывучэння моў. Таму, на мой погляд, ну, беларускую ведаць трэба і добра. It's okay. Напісаць гэта, ну, на чым яна была, абавязкова яна павінна быць на беларускай мове, але яна таксама можа быць і на расійскай, на ангельскай нават. Ну, разумееце, мы ўсе, на мой погляд, зноў-такі, да, калі мы глядзім у будучыню, да, мы павінны быць, конечно, троху романтыкамі, да, але тым не менш, з іншага боку, трэба мець такое пачуццё рэальнасці і здаровага цынізму, да, і калі мы хацім з ёй, з гэтай рэальнасцю працаваць, трэба её трохі перарабліваць пад сабе. Разумееце? А калі ты яе перарабліваеш трохі пад сабе, да, ты павінен разумець нейкія, ну, бар'еры, якія ў цябе там ёсць, да, borders, ну, нейкія рэчы, якія ты можаш зрабіць, а нейкія рэчы, якія можа ты зрабіць даволі цяжка. Штосьці вот нагадывае такую, можа быць, амерыканскую нацыянальную ідэю, калі вот іх жа ж асноўнае, што сёння ты чысціш на вуліцы абутак, а заўтра ты мільянер. Так і тут вот сёння у нас Беларусь такая, а заўтра будет такая вот цукерочка. Слушай, да, я перебью. Это то, что вы говорите, это очень неожиданно, и это очень похоже на ситуацию в Украине сейчас. Потому что есть Институт национальной памяти, он так и называется. Вот, и он занимается тем, что производит в промышленных масштабах национальную украинскую идею. У них очень, да, что они обычно делают, они выпускают книжки по истории Украины. Хорошие, плохие, это дело десятое. Главное, что они их очень много производят. И все это о прошлом. О славном прошлом Украины. Либо о славном прошлом, либо о истории страданий украинского народа. Да? Вот. И это государственная организация. Да, она вот, если ты хочешь спросить... Да, и она только строго на украинском языке. И при этом недавно появился, ну, года 3, наверное, 2-3 года назад, это называется Институт будущего. Его организовали бизнесмены. Там Юрий Романенко, если знаешь, да. Один из таких очень... Ну, не тое, как бизнесмена, я працую на платформе, ну, таким по системе краудфандинга. Вот. И чем они занимаются? Они занимаются тем, что... Ну, они сами, во-первых, экономисты, во-вторых, они привлекают экономистов извне, вне зависимости от национальности. И они занимаются тем, что прописывают будущее Украины. Да, куда хорошо было бы инвестировать деньги, как можно было бы реформировать украинскую школу, как нам построить дороги. Да, это все очень технически, и там у них вообще нет разговора про прошлое. Оно у нас было, оно было замечательное. В нем, как правило, у них такое очень скептическое отношение к этому прошлому, потому что, ну, там, в общем, поскольку Украина более-менее состоялась только в 91 году, там, да, а совсем уж все у нее хорошо начало... Там просто циники собрались. Ну вот они циники, но это очень... Это бизнес-циники, да, то есть у них... Они созидатели, они прагматики. Да, и они говорят, как бы прошлое, это такой банк неудачных этих самых решений. Да, к нему нужно обращаться только если мы хотим узнать, как не надо делать. Вот почитайте Скоропадского, ну там Гетмана, и учитесь, как неправильно управлять Украиной. Да? А нужно смотреть в будущее. И у них очень интересный поток, ну, вот, как бы на Фейсбуке, ну, вот, информационная лента. Это одно за другим новейшие какие-то исследования, как реформировать страны. Да, одно за другим просто. Вот посмотрите, есть какой-то там корейский опыт, вот посмотрите, есть замечательный там канадский опыт, хорошо бы его применить к нам. И то, что вы говорите, это прям вот один, вот если бы сейчас переложить вас на ситуацию в Украине, вы были бы там одним из авторов Института будущего, да, то есть там что-нибудь свое прописывали. Ну вот это очень похоже. Просто я так понимаю, вы не слышали про них, но совпадает, вот как, кстати, вот, как будто бы та же самая мелодия, только вот... Але глядзіце, да, тут есть две рэчы. Да? Извините, последнее. Они им вообще по барабану на каком языке? То есть они иногда по-русски, Романенко, по-моему, только по-русски и пишет. Есть у них кто пишет по-украински. Есть пара авторов, которые пишут на английском. Ну, в общем, им глубоко наплевать на язык. Главное, чтобы вот экономика заработала, появились хорошие дороги, появилось хорошее образование, там, медицина заработала, пенсионный фонд, и чтобы с коррупцией наконец-то поборолись и так далее. И типа, и когда они говорят, вот последнее уж, когда они говорят, вот это я у них эту идею стырил по поводу вот отъезда.
Да, они говорят украинцам, которые собираются эмигрировать, ты эмигрируешь, но учти, через 5 лет здесь все взлетит, здесь все будет замечательно. Они обращаются с украинцами как с инвесторами. Да, то есть, смотри, да, здесь плохо, сейчас наш проект выглядит ужасно, и все отвратительно, ничего не понятно, и хаос, но взлетит. Да, мы тебе гарантируем, что взлетит. Вот у нас есть проект, у нас есть такие там кейсы, все это заработает. Вот. Это очень похоже на ваше видение. Трохі ёсць. Ну, разумееце, я толькі што пра гэта ведаю ад вас, да, але тут есть некалькі адрозненняў. Да. Па-першае, тое, што, ну, на мой погляд, все ж таки беларуская мова павінна тут прысутнічаць абавязкова, да. Па-другое, все ж таки, што залежыць, ну, тэма гісторыі, да, гістарычнасці, она павінна быць. Але разумееце, да, гэта як вы, ну, плануеце нейкі праект, да, і там 80% высілкаў вы павінны пакласці на адно, а 20 на іншае, да. Вот 20 для гісторыі дастаткова, на мой погляд, да. А вось 80 трэба пакласці на сучаснасці, на будучыню, да, таму што гэта, ну, разумееце, гэта то, што турбуе людзей, да, і это то, што можа нешта стварыць зараз, да. Гістарычны падмурак важны, да, але гэта не ўсё, яго недастаткова для таго, каб гэтае зрабіць, да. А што датычыць іншага, я ў нейкіх рэчах згодны, ну, што над будучыняй краіны яны ж якраз такі не валяць, гэтыя людзі, наколькі я разумею, да? Яны якраз такі абмяркоўваюць перш за ўсё будучыню сваёй краіны, да, і сваёй грамадскай супольнасці, якая ёсць у краіне, перш на ўсё, да? Таму для гэта для них важна. Яны ж маглі адшукаць нейкае іншае хобі, да, альбо працу, альбо прадназначэнне нейкае, да, ну, і губляць свой час на гэта. Жыццё-то адно, да, і вельмі важна, чым займаецца чалавек у той ці іншую хвіліну. Вот для того, каб працаваць разам над ідэяй будучага, нацыянальнай ідэі будучага, як мне падаецца, грамадства павінна ўсё ж такі неяк разам сабрацца, вот некай, быць нейкім такім шчыльным, адзіным такім шыхтом. Што можа іх зараз вот неяк так сабраць? Вот, скажем, Міраслав Лазоўскі, учора мы записывалі яго, і ён кажа, вот тое, што адбываецца зараз у Курапатах, вельмі моцна працуе на вот стварэнне такой камунікацыі ўнутры грамадства. Людзі аб'ядноўваюцца вакол там абароны Курапатаў. Гэта да таго, што ўсё ж такі нельга адмаўляцца ад нейкага такого свайго мінулага. Вот як вы лічыце, тое, што адбываецца ў Курапатах, яно неяк вот нацыю цэментуе ці не цэментуе? Як вы увогуле ставіцеся да этой сітуацыі? Ну, такія рэчы, калі яны адбываюцца, ну, найменшае, што яны робяць, яны якраз такі, ну, робяць нейкую такое акрэсленне свой альбо чужы, да. І гэта ўжо такі добры падмурак, да, для нейкіх іншых рэчаў. Але ставлюся. Ну, глядзіце, у гэтай ўсёй дыскусіі ёсць такія добрыя стороны і странныя стороны, да, калі глядзіць на гэта, ну, калі гэта ўсё пераходзіць у нейкія там крайнасці, да, ну, там, типа, там, пераходзіць там на нацыянальнасць там людзей, да, ці нейкія іншыя рэчы, да, то гэта too much, як па мне. Ну, то есть, гэта неправільна. Але тым не менш, ёсць нейкае разуменне, ну, на мой погляд, ну, якраз такі, у яком-небудзь там Фейсбуку сярод людзей, з якімі я там сябрую, можа быць, да, ёсць нейкае паразуменне таго, што гэта непрымальна ў том плане, што не факт, што, ну, хутчэй за ўсё там мы не паедзем, да, там стаяць перад дзвярмі гэтага рэстарана, але мы ўвогуле туды не паедзем і не зойдзем ніколі, ну, таму што гэта неправільна, то, што робяць гэтыя людзі, да. Але тым не менш там, ну, гэта такая рэч, яна звязана хутчэй за ўсё з гэтым, ну, разумееце, кожны факт можна падаць па-іншаму. Калі б гэтыя людзі, да, паступілі трохі інакш, да, ахвяравалі нейкія б грошы, я маю на ўвазе ўладальнікаў там гэтага рэстарацыі ці яшчэ чаго-то, да, ахвяравалі бы нейкія грошы на нейкі там конкурсны там праект, да, па стварэнню там мемарыяла, да, зрабілі бы нейкія захады, ну, разумееце, да, па ўшанаванню там памяці загінулых там людзей, да, ну, то есть праявілі сябе як, ну, сапраўдныя там, ну, жыхары там краіны, якія разумеюць
всю цяжкасць і складанасць гэтага там пытання, да і сакральнасць гэтага места для шматлікіх людзей, тады можа было бы інакш, і быў бы гэты там рэстаран, да, але была бы разам, ну, але бы там была яшчэ бы нейкі мемарыяльны, хай невялічкі там комплекс, які бы быў збудаваны, магчыма, на іх жа грошы, да, і адносіны да гэтага, разумееце, былі бы адразу трохі іншыя. Але ну, яны не падумалі пра гэта, але ну, вы ведаеце, у гэтай краіне на грамадзянскую супольнасць людзі толькі пачынаюць звяртаць увагу, нават дзяржава. Яе як бы не існавала, ну, яна як бы была, але яна не выяўляла сабе. Зараз, дзякуючы там сучасным медыа, да, перш за ўсё веб-медыа, да, сацыяльным сеткам, гэта ўсё бачна, гэта ўсё вылазіць. Ну, калі нехта там нешта будуе там страннае, ці не там, дзе трэба, гэта, ну, фідбэк да яго даходзіць. Калі чалавек збудаваў сарай у цэнтру Менску, да, да яго даходзіць даволі хутка, што палова насельніцтва лічыць, што гэта сарай. Але ж ён думаў, што гэта добры будынак, ён прыгожы, і ён і грошай заробіць, і ўпрыгожыць горад, і ўсё такое. Але потым разумееш, што не, гэта да яго, ну, выпрацоўвай, гэта, ну, это як нейкая, ну, не дрэсура, разумееце, да, гэта павінна выпрацаваць нейкія там правіла паводзінаў. Добра, што это адбываецца, да, таму што каб яшчэ хто-небудзь не пажадаў пабудаваць нешта з іншага боку курапат, разумееце. Ну, гэта такое, не, ну, даволі цікавае і складанае пытанне. Правильно ли я вас понял, вот если вы говорите о том, что национальная идея — это, в принципе, идея о том, как должно выглядеть наше будущее, куропаты — это важно, это серьезная тема, но для вас было бы гораздо интереснее посмотреть на какой-нибудь успех белорусского проекта, на какой-нибудь World of Tanks, там что-нибудь такое. То есть для вас национальный, вот если вы, вот гораздо важнее наблюдать вот успехи парней, которые вот там девушек, которые что-то сделали здесь в Беларуси, и это да, але я хацеў бы, каб гэта было і те ж самыя медыа, ну і ўсе, да, глядзелі на гэтую гісторыю шырэй, да. Потому что мы все такие улупились в IT, да, ну, типа, и гэтая сфера больше, ну, як бы больше нічога і няма, разумееце. Калі там размаўляеш з нейкімі там бізнесоўцамі, якія таксама даволі паспяховыя і, магчыма, маглі бы быць нейкімі ролевымі там мадэлямі там, да, для іншых там людзей. Альбо там людзі, якія займаюцца культурніцкімі, альбо іншымі там праектамі, да, ўсё ж такі, ну, не ўсё лічыцца грашыма, да, у гэтым свеце. Ну, для нейкіх, ну, для шэрагу людзей сацыяльны статус зашмат больш важней, чым грошы, да, альбо нейкія там прафесіянальныя рэчы, да, то, што ён змог стаць, ну, сапраўды, да, найлепшым там спецыялістам у сваёй галіне, да. І калі гэта ўсё валіцца там в адзін бок, да, вот все, давайте там робім стартапы, прадаем хуценька, гэта добра, ніхто не гаворыць, што гэта нейкі там шыты, гэтага не трэба рабіць, да, але на всю, ну, але краіна гэтым не, разумееце, да, не закончваецца і не пачынаецца з гэтага і не канчаецца, і будучыня наша якраз такі гэта недастаткова для яе, на мой погляд. Трэба нешта больш, да, розныя сферы, да, розныя мадэлі, таму што у розных людзей розныя матывацыі, людзі розныя, да, і гэта ўсё трэба неяк улічваць ва ўсём гэтым. То есть гісторыя, што давайте станем IT-краінай, там мы будзем там актыўна там, ну, а потым будзем там думаць, як быць прадуктовай IT-краінай, а не там типа офшорным праграмаваннем толькі займацца. Гэта такое ўсё, ну, этого недастаткова. Мне ще цікаво такий момент. Але гэта добрая частка. Все ж таки, вот на сённяшні дзень нацыянальная ідэя ці ідэі, яны все ж таки ёсць у Беларусі ці не? Вот, скажем, Юлія Чэрняўская сцвярджала, што як мінімум ёсць 7 таких вот, ну, нейкіх таких супольнасцяў людзей, і у кожнай з гэтай супольнасці ёсць свая нацыянальная ідэя. Той же самый Адам Глобус сцвярджае, што у нас ёсць ідэя нацыянальная, яна існуе даўно, коротка «барані сваё». Зміцер Дашкевич кажа, што нацыянальная ідэя простая. Беларусь шматкроп'е.
Вот на ваш погляд, ёсць яна хаця бы там нейкая там Сфармуляванай, канешне, няма. Але нейкія рэчы, якія людзей з'яднаюць альбо будуць з'яднаць, яны ствараюцца зараз. Яны ствараюцца падчас, калі Беларусь існуе, да? Ну, тым выглядзе, як ёсць зараз, ці ў іншым, гэта не важна. Яна ўсё гэта ўсё складаецца з шэрагу там розных рэчаў, там акцэнтаў, да? І, брані сваё ёсць такое, таму што, гэта ёсць у беларусах, гэта факт, што ніхто сваё аддаваць не хоча і больш на гэтым канцэнтруецца. Ёсць рэчы, нейкія звязаныя на мой погляд, ўсё ж такі людзі, да, яны паміж імі ёсць адрозненне, да? Мы калісьці даўно рабілі такое даследаванне беларусаў у 2010 годзе, як я разумею, для сваіх рэкламных мэтаў, перш за ўсё, да, жыццёвыя і базавыя каштоўнасці беларусаў. І там вось было бачна, да, што палова, я так абагульняю вельмі сильна, да, але тым не менш, палова беларусаў яны такія даволі самастойныя, да, і палагаюцца на сябе перш за ўсё. І мне падаецца вось гэта, а палова, да, наадварот, альбо на гэтых людзей, альбо на дзяржаву, альбо на каго-то іншага, разумееце. І вось тут ёсць такі гэп паміж гэтымі людзьмі, да. Адны такія больш самастойныя, да, якія разумеюць, як верціцца калёсікі ў гэтай краіне, пробуюць нешта там рабіць, да. І другія, якія чакаюць, што нехта там прыйдзе і парадак там навядзе. І вось гэты падзел ёсць, безумоўна. І калі говорить про нацыянальную ідэю, конечно, мне больш прыемна лічыць, што гэта вось больш першая частка, да, самастойнасць, розум у дзеяннях, будаванне самастойнае сваёй там будучыні не на дзяржаўным узроўні, перш за ўсё на ўзроўні свайго там дабрабыта альбо невялікіх там супольнасцяў. І гэта, на мой погляд, развіваецца. І это адбываецца больш і больш кожны год. Вы ўсё ж таки професійны рэкламшчык. Вы можете вот так вот такими рекламными слоганами говорить. Мы можем хотя бы, не цалкам можа быць рэкламную ідэю зараз сфармуляваць нейкім там слоганам, а можа быць частку яе. Вот што павінна туды ўваходзіць, якія вот такія складники. Слушай, давай упрощу твое задание. Ага. Тут было дело, я пошел, надо было ехать с автовокзала в Вильнюс, и там кафе есть на в центральном автовокзале. Мне заплатили за его рекламу. Вот, я захожу, там девочка сидит, и у нее, знаете, там когда вот можно чаевые оставить, вот, там было написано «На переезд в нормальную страну». Угу. Вот, я ее спросил, типа, нормальная страна это какая? Вот, и она выдала очень странный, на мой взгляд, набор: Дания или Литва. Вот, то есть уточняя вопрос Змицера, национальная идея, вы говорите о будущем, это могли бы вы указать, национальная идея Беларуси стать как, я не знаю, как Литва, или стать как Эстония. Из того, что вы сказали, что вам нравится, что очень много белорусов хотят быть самостоятельными, хозяйственными, не полагаться только на себя. Очень похоже на Чехию. Там какое-то запредельное количество индивидуальных предпринимателей. Там, по-моему, индивидуальный предприниматель в каждой квартире. Мне не падабаецца ідэя Максима. Вот он хоча, каб мы там раўняліся на кого. А может, мы ж можем быть самодостатковые, не як кто, а вот просто. Нет, самодостаточные в этом мире только Северная Корея, и не дай бог такой быть. Вот будущее Беларуси, она будет Беларусь, но как не знаю, как Эстония. Любіце, я хутчэй за ўсё хацеў бы гэта параўноўваць не з краінамі, да, а з нейкімі сучаснымі мегаполісамі, разумееце? Потому что краіны, яны такія. То есть, калі ты живешь там у Лондоне, например, вы совсем из будущего. У тебя одна история, альбо у Нью-Йорку, да, а коли ты живешь там у штате Юта, у маленьким городку, да, ці там, не ведаю, Теннессі, там, то история зовсім іншая. Тому так обгульнять, это, на мой погляд, залишнее. На мой, як мне, да, мне было бы
клёва, да, калі бы Беларусь стала таким вялікім суцэльным мегаполісам, да, разумееце. Ну, пример. Таких існуе зашмат, да. Ну, какой-нибудь, калі чтоб браць понятно было. Европу, это там, не ведаю, Берлін, Амстердам, Париж, Лондон, там, Мілан, ну, агламерацыя Мілана, там, да, іншых гарадоў, Нью-Йорк там, то есть краіны, да, дзе выпрацоўваюцца новыя ідэі, да, дзе з'яўляецца, дзе вольна сябе пачувае там крэатыўны кляс, да, дзе прадпрымальніцтва і бізнес там развіваюцца, да, прычым прадпрымальніцтва і бізнес не толькі накіраваныя на нейкі знутраны рынок, але і на знешні перш за ўсё, да, краіны, дзе кожны чалавек ведае ангельскую мову, да, калі жадаеце, і беларускую таксама, да, і расійскую, цукей. Потому что гэта краіна, тут ад яе не ад'едзеш просто так. Мы павінны разумець гэта. Неяк так. Смотри, то есть ответ был ваш звучал так. Потому что, ну, на мой погляд, да, вось зараз барацьба ўжо ідзе нават не паміж краінамі, а паміж англамерацыямі. І гэтых англамерацый, да, у нашым баку, ну, акрамя Масквы, магчыма, больш няма. Разумееце? Вільнюс залішне ціхі гарадок ужо, да. У свой час ён меў усе шансы, да, стаць такім, ну, як это сказаць, ну, балтыйскім, што ли, да, ну, балтыйскай англамерацыі, да, мацнейшай, але не, і не стане ўжо ніколі, хутчэй за ўсё, да. Варшава мае шансы, Прага мае шансы, да, Москва мае шансы, вось нам трэба туды паўсці. Прычым глядзець на гэта не з погляду толькі Менску, да, а з погляду ўсей краіны. Это же сучасный свет, да. Ты можешь там валить код, калі ты сидишь там нават на, там, як там гэта вёска называлася, якую я праезжаў заўжды, калі ў Кіев ездзіў, пра гэту чарнобыльскую зону, не памятаю. Кіров, ну там, калі на Александровку едзеш, да, мы заўжды там ехалі, да, глядзелі, дамоў зашмат, людзей няма, калі ёсць бухі ў ватніках, ну такія ходзяць, да, ну цяжка глядзець. І мы такія думалі, о, а правесці ім туды інтэрнэт, да, пракачаць, і хай валяць які-небудзь код там на замежжа. Ну і добра, і будзе вёска. Ім прывялі туды расійскае тэлебачанне. Так, правильно я вас понял. То есть вы хотели бы, чтобы Беларусь была не как Польша, но не как вся Польша. То есть католический прекрасный юг Польши вам не нравится. Вы бы хотели, чтобы Беларусь была примерно как от Гданьска до, я не знаю, до Роттердама. Нет, як англамерацыі, разумееце, потому что вось гэтыя англамерацыі, яны даволі падобныя друг на друга, да, падобныя чым, да. Яны падобныя, што там даволі вальготна для бізнеса, да, ён развіваецца, і маленькі, і сярэдні, і вялікі таксама, да, ён талерантны, там адшукаеце, каго жадаеце, там, ад геяў пачынаючы, не ведаю, кім заканчваючы, да, то есть там людзі жывуць, Силиконовая долина, я понял, поспех, да, на разумение. Ну, Беларусь должна превратиться в Силиконовую долину, ну, условно говоря. Вот Сан-Франциско, Калифорния. Это нет. Это только один прыклад. Ну, хорошо. Ну, что-то такое. Их же по миру, как вы говорите, много. В Берлине зашмат там, ну, добрая тусовка зараз, да, потому что там real estate, нерухомость доволі танная, да, и тому там просто звышвялікая колькасць галерэяў там розных, да, чаму не? Для нас это тоже там варыянт, да. Тут павінна, ну, як там развівацца там розныя накірункі, да. Мы таксама можам знайсці нейкую сваю спецыялізацыю ў сучасным свеце, да. З чаго іншыя людзі, да, з іншых агламерацыяў будуць прыязджаць сюды, да, ў гэтую краіну. Але ці спадабаецца гэтая ваша ідэя тым беларусам, якія любяць цішыню беларускіх лясоў, там вот аграгарадкі? Ну, яны могуць ехаць у цішыню беларускіх лясоў, чаму не, ніхто ж на лясы не пакушаецца. Я таксама час ад часу люблю цішыню. Але тым не менш я гарадскі жыхар. Калі мы ўжо размаўляем пра тое, што, ну, там, гарадскі альбо там селянскі, ну, то есть падмурка у селянскай нацыі ўжо няма даўно. Гэта ўсё памерла, і трэба гэта асцярожна класіфікаваць, перапрацаваць, адшукаць там нейкія цікавыя
клёвыя рэчы, да, для развіцця там культуры, там нейкай самаідэнтыфікацыі, да, самабытнасці нейкай, да. І ну не тое, каб забыць, да, але все, ну з гэтым больш няма чаго рабіць. Ну, мне падаецца, што вот зараз для нас, сыходзячы са слова Александра, павінна вот нацыянальнай ідэяй стаць імкненне зрабіць Беларусь, ну, не, касмічнай. Не, ну не касмічнай. І запусціць яе куды-небудзь у бок Плутона. Сучаснай. Але сучаснай не ў такім, не ў бытавым разуменні гэтага слова, да. А краіны, якая будзе на крок наперадзе іншых, пытацца будзе як хаця б гэты крок зрабіць. Добра, а зараз вот як рэкламшчык сфармулюйце гэтыя вот вашыя думкі такім чынам, каб іх можна было данесці беларусам кожнаму. Вот прыехаць у глыбокае і сказаць: обана, вот паглядзі, табе пачытай гэтыя два сказы, табе падабаецца, давай наперад. Разумееце, як это адбываецца? Два сказы я вам не скажу адразу, можаце больш не пытацца. Але гэта, ну, вы ж Олсона ведаеце, наверное, Мансур Олсон, і ён там же піша ўсё Теория коллективного действия. Да, пра... Не, я перш за ўсё пра моц невялікіх групаў, да? Вось гэта так працую хутчэй за ўсё. Калі мы уже говорили, вот вы говорили, трэба ўсіх сабраць, посидеть, потрандеть. Так это, это дальше идея Алены Анисим. Она вот выказала собрать конференцию, круглый стол, обмерковать, распрацаваць. Тут гэта хутчэй за ўсё праца гэтых невялікіх групаў, да, якія будуць выпрацоўваць свае ідэі, дыскутаваць паміж сабой, да. Разумееце, у нас падмурак інтэлектуальны вельмі дохлы ў гэтай краіне, да. Мы не самая чытаючая нацыя, паглядзіце на нашы эти крамкі, кнігарні ўсе, да, яны маленькія, там прадаецца хутчэй за ўсё, больш за ўсё этих там педагагічная літаратура, да, напалову. А у нас не існуе нават дзяржаўнай вялікай галерэі contemporary art, там, ну, калі гаворыць пра тое, што да мяне больш хоць нейкае мае дачыненне, да. У нас шэраг рэчаў, да, якія існуюць, ну, там, адукацыйныя, да, у культурніцкай сферы, да. У нас, па суці, няма эканамічнай нейкай крытыкі, да, альбо эканамічнай дыскусіі, разумееце. Вот не чуе ваш Сергей Чалы зараз. Ну, не чуе, добра. Хай не чуе. Да, кстати, музей сучасного мастацтва есть. Я там лекцию читал. И там было много красивых пейзажей. Не існуе, менш, да, давайте. Можа, да, можа пейзажы і ёсць, але па сутнасці гэтага няма, да. І, ну, як на мой погляд, да, вось, перш за ўсё было бы клёва, как бы, ну, з'яўляліся людзі, да, з розных, можа, сфераў ці накірункаў, да. І вось гэтая інтэлектуальная дыскусія, ну, неяк выпрацоўвала нейкія там рэчы і працягвала ўсё больш і больш і больш і больш людзей, да, да гэтага. Ну, беларускія сінктанкі, ну, яны там нешта існуюць, да, але больш за ўсё яны незаўважныя. Яны там нейкія рэпорты шлюць невядома куды, невядома для каго, да, але гэтага не бачна, ну, такім на шырокам, на інфармацыйным полі. Гэта праблема. Таму і праблема з нацыянальнай ідэяй, з будучыняй і з усім іншым. Да? У краіне прасцей. Ну, в Украине больш людзей, больш інтэлектуальная вось гэта групоўка, і ім прасцей усе гэтыя рэчы рабіць і выпрацоўваць. Нам цяжэй, але doesn't matter. Калі там Ісландыя можа гуляць в футбол, да, мы справімся пры жаданні з гэтай праблемай. Ну, як сказаў Александр Лукашенко, не дарашлі яшчэ, але дарасцём да нацыянальнай ідэі. Ну, я так бачу, гэта ваш такі любімы герой, да? Ну, гэта чалавек... Супергерой. Гэта чалавек, які любімы автор. В прынцыпе, можа так вот сфармуляваць тое, пра што і стаўленне большасці беларусаў да той ці іншай праблемы.
Ну, ці, можа, яму так падаецца. Ну. Але мне больш падабаецца ўсё ж таки Александра ідэя пра тое, што вот глядзець у будучыню і фармуляваць адпаведна сваю ідэю з поглядам і імкненнем у будучыню. Дзякуй вялікі. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, Александр Васильевич. Да, дзякуй всім. Пакуль. Ідэя X на Еўрарадыё.